Культура. Для слухачоў старэйшых за 12 гадоў. Дыялогі пра культуру. Прывітанне, шаноўныя слухачы канала «Культура», у студыі Настасія Ермалюк. Навукова-тэарэтычны, навукова-метадычны беларускі гістарычны часопіс рыхтуе чарговы нумар, прысвечаны 900годдзю спаса Ефрасініўскага манастыра. Гэта трохбаковы праект, у якім удзельнічаюць журналісты-даследчыкі і прадстаўнікі духоўнай установы. З падрабязнасцямі галоўны рэдактар беларускага гістарычнага часопіса, кандыдат педагагічных навук, дацэнт Александр Корзюк. Александр Александрович, прывітанне. Вельмі прыемна мне бачыць вас сёння ў нашай студыі, тым больш, што вы не з пустымі рукамі, вы вось такі стос прынеслі часопісаў. Беларускі гістарычны часопіс я бачу ўнізе 1993 год, так? Добрый дзень. Унізе гэта той падмурак, на якім мы будуем нашу працу. Справа ў тым, што ў сакавіку 1993 года выйшаў першы нумар часопіса, які ўжо стаў бібліяграфічнай рэдкасцю. І вы нездарма сказалі пра стос, мы падлічылі, што калі б пакласці ўсе 312 нумароў, якія выйшлі за 32 гады на сённяшні дзень, то атрымаўся б стос вышынёй больш, чым 1,5 метры. Поэтому... Гэта нават больш, чым мой рост. Трошкі, значна. Вось, напэўна, гэтая лічба і паказвае той унёсак, які беларускі гістарычны часопіс зрабіў і працягвае рабіць у фарміраванні гістарычнай памяці, гістарычнай свядомасці нашага грамадства. Поэтому тое, што зараз у нас у студыі, гэта такі, скажам так, стосік. Бо... гэта проста для прыкладу. Для прыкладу так, тут у нас ляжыць. Так. Ведаеце, сёння у нас зусім іншая паліграфічная справа, зусім іншая тыпаграфія. Мне, напрыклад, мне вельмі цёпла вось ад гэтага першага нумара. Я памятаю часопісы, выдадзеныя менавіта такім чынам, ён у вас так цудоўна захаваўся. Увогуле, з 93 па 2025 змяніўся часопіс? Ці сутнасць яго засталася? Вось як было задумана спачатку? Вось той канцэпцыі, як сёння модна казаць, мы прытрымліваемся. Калі візуальна пакласці нумары часопіса, якія выходзілі ў пачатку 90-х гадоў і на пачатку, або ўжо, скажам так, у першай чвэрці 21-го стагоддзя, вядома, яны значна адрозніваюцца. Гэта папера, гэта паліграфічнае выкананне. Гэта відавочна. Гэта, нарэшце, мы ўжо другі год сталі каляровымі, дзякуючы падтрымцы Міністэрства інфармацыі. І розныя іншыя прыкметы, звязаныя з нашымі прафесійнымі такімі момантамі, як дызайн, вёрстка і так далей. Але што самае галоўнае застаецца пераемнасць. Нездарма адным са слоў нашага дэвізу з'яўляецца пераемнасць, да? Наш дэвіз гучыць як пераемнасць, канцэптуальнасць, прафесіяналізм. Поэтому вось гэтыя тры словы, яны знітваюць тыя выданні, якія мы рабілі 30 гадоў таму і працягваем рабіць зараз. Такім чынам, кожны нумар у нас прысвечаны пэўнай тэме нейкай. Вось зараз мне падаецца так. А раней як было? Раней усе нумары будаваліся зыходзячы з тых матэрыялаў, якія былі ў рэдакцыйным партфелі. Калі-некалі былі адзінкавыя тэматычныя нумары, якія рэдакцыя рабіла з буйнымі культурна-асветніцкімі установамі, музеямі, архівамі. Аднак гэтая работа не мела такога сістэмнага накірунку. Вось з 2022 года мы вырашылі ўсё ж такі перайсці да тэматычна-блочнага падыходу да пабудовы часопіса. Чаму? Па-першае, гэта зручна нашаму чытачу, навукоўцу, настаўніку, студэнту, які атрымлівае пад адной вокладкай адразу блок матэрыялаў па той тэматыцы, якая яго цікавіць. Каб лёгка было зарыентавацца. Абсалютна верна. Не трэба абкласціся 25 часопісамі, да, дзе ёсць адзін артыкул. Калі можна взять адзін часопіс і пад адной вокладкай знайсці ўсё, што табе цікавіць. І гэта нас накіравала на выданне 2 серый. Першая з іх называецца «Гісторыя гісторыкі Беларусі», а другая серыя «Музеі Беларусі». Ох, гэта вельмі цікава.
І на сённяшні дзень мы маем дастаткова вялікі плён у абедзвюх серыях, таму што нашымі аўтарамі выступілі вядучыя навукоўцы, гісторыкі, педагогі са сталічных і рэгіянальных профільных факультэтаў устаноў вышэйшай адукацыі. Ну, а таксама нашы сябры-музейшчыкі, і мы вельмі мелі прыемны і цікавы вопыт супрацоўніцтва з музеем гісторыі горада Мінска, з веткаўскім музеем стараабрадніцтва беларускіх традыцый імя Шклярава, з беларускім дзяржаўным музеем народнай архітэктуры і быта, з гродзенскім дзяржаўным гісторыка-археалагічным музеем. І таму нашы чытачы праз зваротную сувязь далі нам зразумець, што ў прынцыпе такі падыход сабе апраўдаў. Слухайце, ну вось калі казаць пра тыя артыкулы, якія ствараюць група даследчыкаў, вось так будзем казаць, калі гэта тэматычны нумар, якім чынам мы рыхтуем, хто будзе матэрыялы нам прадастаўляць? Да. Запрашаем да супрацоўніцтва? Вядома, мы запрашаем да супрацоўніцтва нашых калег, тым больш, што на працягу 30 гадоў, вы ж разумееце, так ці інакш, на нашых старонках друкаваліся, ну, практычна усе гісторыкі або ўсе музейшчыкі. Да, шлях любога прафесійнага гісторыка, прафесійнага музейшчыка пачынаўся з БГЧ. І, як кажуць нам нашы сябры, чытачы, аўтары, што, ну, гэта справа гонару, да, быць надрукаваным на старонках часопіса. Поэтому, вядома, мы выходзім з прапановамі, і калі маем узаемную зацікаўленасць, мы загадзя, звычайна нават за паўгады, пачынаем рыхтаваць гэты тэматычны нумар. Так, ну, зразумела, час патрэбны дзеля таго, каб і артыкул падрыхтаваць, і каб запрасіць, хто ж гэты артыкул будзе на яго адгукнецца. Адгукаюцца ўсе, і гэта вельмі цікава. Мы з вамі, калі у папярэдняй гаворцы прыгадывалі вось тыя тэмы, пра якія можна размаўляць, ну, ёсць такі адзін гонар у вас адбыўся, так, гэта наконт той даты значнай, якую святкавалі мы ўсе краіны, і мне падаецца, увогуле яшчэ вось гэты цыкл, ён не скончаны да канца года, ўсё роўна мерапрыемствы, прысвечаныя вялікай адчыннай вайне, яны перыядычна ладзяцца, нягледзячы на тое, што і 3 ліпеня, 9 мая ўжо прайшлі, ну, тым не менш. І будзе яшчэ, мы анансуем новы выпуск, так, калі ён, дарэчы, плануецца, чаму будзе прысвечаны. Давайте спачатку пра тое, што адбылася. Абсолютно верно. Вядома, мы не можам абмінуць такія значныя для кожнага беларуса даты, якія звязаны з вялікай адчыннай вайной. Гэта 80 год вялікай перамогі і 81 гадавіна са дня вызвалення Беларусі. Таму гэтым датам быў прысвечаны адмысловы, па-першае, майскі нумар, дзе і навуковы блок, і метадычны блок, яны разам склалі круглы стол вехі памяці і славы пад такой моўнай назвай «Завочны круглы стол» на старонках часопіса. 81 гадавіне вызвалення Беларусі таксама прысвечаны велізарны блок у ліпенскім нумары часопіса, які, дарэчы, нашы чытачы і падпісчыкі атрымаюць на наступным тыдні. І мы спадзяемся, што тыя матэрыялы, якія змешчаны ў гэтых нумарах, а там сапраўды многія дадзеныя, якія публікуюцца на старонках і ў артыкулах нашых аўтараў, змешчаны ўпершыню. Гэта датычыцца і некаторых аспектаў палітыкі генацыду на тэрыторыі Беларусі ў гады вялікай адчыннай вайны. Гэта звязана і з увядзеннем новага краязнаўчага матэрыялу, звязанага з месцамі памяці вялікай адчыннай вайны. Поэтому мы вельмі рады, што мы працягваем быць актуальнымі, і вы ведаеце, калі многія чытачы нам напрамую тэлефануюць у рэдакцыю, яны нават вельмі часта нас скіроўваюць да працы з аўтарамі у накірунку таго, што б яны хацелі прачытаць і пабачыць у тым ліку у блоку пытанняў, звязаных з вялікай адчыннай вайной, поэтому вы абсалютна правы. А вось што цікавіць чытачоў вашых? Чытачоў, калі браць, напрыклад, такі накірунак, як гісторыя Беларусі ў гады вялікай адчыннай вайны, чытачоў вельмі цікавіць усё ж такі праўдзівыя лічбы, якія датычацца ахвяр вайны, ахвяр генацыду, колькасць месцаў знішчэння беларускага насельніцтва. То есть сапраўды вось той закон, які быў прыняты ў Рэспубліцы Беларусь, тая праца, якая праводзіцца Генеральнай пракуратурай разам з гістарычнай супольнасцю, яна
вельмі актуальна сярод чытачоў, таму ж і не толькі старэйшага пакалення, таму што гэтыя лічбы звязаныя практычна з кожнай беларускай сям'ёй. Поэтому... І увесь час вось новыя факты выяўляюцца, гэтыя лічбы змяняюцца увесь час, на жаль. І тое, што нават было 5-10 гадоў таму, яно не такое актуальнае, як сёння. На жаль, так. І, разумееце, пройдзе пэўны нейкі час, можа быць, год-два, а можа нават і 5, калі гэтыя новыя дадзеныя, актуальныя дадзеныя знойдуць сваё адлюстраванне ў манаграфіях, у даведніках, а часопіс гэта штомесячнае выданне, гэта хутка, аператыўна і, вядома, больш масавы тыраж, чым, напрыклад, у манаграфіі, тым больш, што мы пазіцыянуем сабе як часопіс для шырокай аўдыторыі, нягледзячы на тое, што мы маем статус навукова-тэарэтычнага, навукова-метадычнага. Но што у нас наперадзе? Наперадзе у нас вельмі цікавы нумар, напэўна, унікальны праект, такога у нас яшчэ не было, які прысвечаны яшчэ адной вельмі важнай слаўнай даце ў гісторыі беларускай дзяржаўнасці, ў гісторыі беларускай культуры, такой як 900-годдзе полацкага Спаса-Ефрасінеўскага манастыра. Таксама шырокія святкаванні ўжо адбыліся, але яны працягваюцца, і адным з прыкмет гэтых святкаванняў будзе выпуск жнівеньскага нумара часопіса, які мы робім разам з манастыром пры ўдзеле Полацкага дзяржаўнага універсітэта імя Ефрасіні Полацкай. І поэтому двойчы не здарма, што я прынёс першы нумар у студыю, таму што на вокладцы першага нумара... Так, я заўважыла, дарэчы. Да, размешчаны выява Полацкага Сафійскага сабора, і, разумееце, вось праз 32 гады вось гэтай непарыўнай ніццю стужкай пераемнасці мы зноў звяртаемся да Полацка. Ну, калі тут гэта толькі вокладка, ці ёсць таксама і тэматычны нейкі матэрыял на гэты конт? У першым нумары быў тэматычны матэрыял, звязаны... Полацкая зямля, бачу, вытокі беларускай дзяржаўнасці. Звязаны з вытокамі беларускай дзяржаўнасці. У жнівеньскім нумары 2025 года калектыў нашых аўтараў, а гэта як духоўныя, так і свецкія асобы, навукоўцы, археолагі з Беларусі, Расіі, супрацоўнікі дзяржаўнага эрмітажа. А бачыце, якое шырокае кола. Яны прадставяць нам розныя аспекты, розныя пласты гісторыі і сучаснасці Полацкага Спаса-Ефрасінеўскага манастыра. Вядучыя навукоўцы выкладуць апошнія дадзеныя, якія датычацца археалагічных даследаванняў на тэрыторыі манастыра, рэканструкцыі вобліку Спаса-Преабражэнскай царквы, і распрацоўкі метадычных заняткаў для розных катэгорый навучэнцаў, якія паспрыяюць вывучэнню духоўнай спадчыны Ефрасіні Полацкай і маральнаму выхаванню нашых навучэнцаў. А вось гэта духоўны блок, ну вось тое, што вы у супрацоўніцтве, пра што будуць расказваць? Па-першае, умоўна, калі вы яго так назвалі, духоўны блок будзе прадстаўлены нарысам з гісторыі манастыра, які вельмі ўдала спалучаецца з навуковым артыкулам нашага вядучага гісторыка, які сам родам з Полацка, это рэктар Магілёўскага дзяржаўнага універсітэта імя Аркадзія Куляшова, наш сталы аўтар Дзяніс Владзімірович Дук. Поэтому вось такі навуковы і папулярны артыкулы будуць вельмі узаемадапаўняць адзін аднаго. І таксама настаўнікі, якія выкладаюць факультатыў асновы праваслаўнай культуры, прадставяць свае метадычныя распрацоўкі заняткаў у межах гэтага факультатыву. Слухайце, якая цудоўная падказка ад настаўнікаў для настаўнікаў, так? Да, сапраўды, паколькі аўдыторыя нашага часопіса вельмі шырокая, і ад акадэміка да студэнта, або нават да школьніка, бо менавіта такую задачу амбіцыйную мы ставім перад сабой, то мы разлічваем, што ў гэтым нумары, як і ў прынцыпе ў кожным з нашых нумароў, кожны знойдзе матэрыял сабе па густу і для сваёй прафесійнай або навуковай цікавасці. Ну і вядома,
брэндам нашага часопіса з'яўляецца яго багатае, як многія кажуць, такое грунтоўнае, шыкоўнае мастацкае афармленне. Вось я толькі хацела запытацца, я гартала першы нумар 93 год, ну, зразумела, у 93-м складаная ўвогуле была сітуацыя ў краіне, і складаная вось гэтая паліграфічная наша справа, яна зусім не такая была, як сёння. Вось ляжаць два такія, першы нумар і 100 сучасных нумароў. Ну, тут цёпла проста, а тут ужо прыгажосць. Да, мы кардынальна змянілі падход да мастацкага афармлення і да вёрсткі часопіса. Чаму? Па-першае, мы зыходзім з таго пункту гледжання, што слова і вобраз павінны ісці разам. Гісторыя... Ну, такі ён сучасны чытач, падаецца, што слова і вобраз павінны пайсці разам. Тут вось можна было чытаць, і па-іншаму выхаваныя былі чытачы. Зараз усё ж такі хочацца нейкіх візуальных вобразаў заўсёды. З аднаго боку, гэта патрабаванне часу, а з іншага боку, ўсё ж такі гісторыя, музеязнаўства, выкладанне гісторыі. Гэта такія галіны ведаў, якія патрэбны быць візуалізаванымі, бо калі мы назовем прозвішча любога гістарычнага дзеяча або любое гістарычнае месца, у першую чаргу ў нашай свядомасці ўсплываюць вобразы, якія звязаныя з гэтай падзеяй, датай або асобай. Паэтаму неад'емнай часткай навукова-папулярных, метадычных артыкулаў з'яўляюцца ілюстрацыі, фотаздымкі, графіка. Многія з іх друкуюцца упершыню. Гэта адбываецца дзякуючы карпатлівай працы аўтараў. Таксама да гэтага далучаюцца наша супрацоўніцтва з музеямі, і таксама з беларускім дзяржаўным архівам кіна, фота, фона, дакументаў, разам з якім у мінулым годзе мы адкрылі такую незвычайную рубрыку, якую назвалі «Імгненне ў кадры». І ў гэтай рубрыцы нейкая хроніка, падаецца, так? Ці не? Не столькі хроніка, але змест гэтай рубрыкі ілюструе некаторыя з артыкулаў, якія друкуюцца ў гэтым нумары. Прычым разам з супрацоўнікамі архіва мы стараемся, каб гэтыя фотадакументы былі надрукаваныя ўпершыню. Бо кожны з нас ведае тыя, скажем так, хрэстаматыйныя фотаздымкі, якія змешчаны ў падручніках і іншай вучэбнай літаратуры. Наша задача, як мы кажам у рэдакцыі, даць чытачу аўтэнтычны матэрыял. То есть той, які ён наўрад ці пабачыць без наведвання спецыялізаваных устаноў. О, гэта вельмі цікава. І нават калі мы даем карціну на вядомы сюжэт, мы стараемся, каб яна была больш-менш аўтэнтычнай. Ну, прывяду прыклад, усім нам вядомая карціна абаронцы Брэсцкай крэпасці, да? Так. Зайцава, якая ўвайшла ў сусветны скарб мастацтва, являецца класічнай. А калі нам было патрэбна адлюстраваць гэты ж сюжэт, мы знайшлі карціну на аналагічную тэматыку, якая захоўваецца у адным з музеяў у Маскве і была напісана ў 1951 годзе іншым мастаком. Так, поэтому сюжет один и той же, аднак захоўваецца пэўная аўтэнтыка, бо мы прадстаўляем малюнак, які невядомы шырокаму колу чытачоў. Вось, дзякуючы гэтаму, чытачы 8-га нумара, які будзе прысвечаны 900-годдзю Полацкага манастыра, змогуць убачыць многія цікавыя, унікальныя фотаздымкі. Многія з іх друкуюцца упершыню з дазволу аўтара нашых артыкулаў, супрацоўнікаў дзяржаўнага эрмітажа або з дазволу ігуменні манастыра. Поэтому, слухайте, думаю, ну будзе такія цікава. спойлеры вы такія зрабілі, хочацца набываць, хочацца глядзець, што ж там за візуал такі. Ну, акрамя тэксту, зразумела, што там такога будзе эксклюзіўнага, вось так скажам. Адкрыю такі невялікі сакрэт, або, можа, не сакрэт. Нам самім вельмі цікава атрымаць
нумар з друкарні. Бо, вядома, сюрпрыз. За месяц работы, за 3 тыдні фактычна работы з кожным нумарам мы ўжо прызвычайваемся да яго. Мы яго бачым на маніторах камп'ютару, мы яго бачым у вёрстцы, мы яго бачым у раздрукоўцы. Але ўсё роўна, вы разумееце, як вось тое дзіця чакае, што ж яму падораць на Новы год, да, вось так і мы чакаем вывазу нумару з друкарні, і вядома ж, напэўна, хвілін 40 рэдакцыйная праца спыняецца, таму што кожны разглядае, глядзіць, як гэта на паперы выглядае, ці адпавядаюць колеры, колераперадача задуманай ідэі, вось. І па гэтаму, я як і чытачы, якія нас, дарэчы, і аўтары, якія нас апаноўваюць, калі выйдзе нумар, магу сказаць усім слухачам, рэдакцыя не ў меншым захапленні чакае кожнага нумара, таму што адна справа бачыць яго на маніторы, абсалютна іншая справа бачыць цэласны завершаны прадукт, тым больш, які яшчэ ведаеце вось з дзяцінства такое адчуванне гэтай друкарскай фарбы, проста вось як гарачы хлеб з печкі, вось тое ж самае атрымаць нумар цёпленькі, абсалютна верна. Поэтому я думаю, што сапраўды 8 нумар будзе абсалютна такім, якім я яго заспойлеру. Вось, дарэчы, некаторыя той, што будзе, той, што на наступным тыдні з'явіцца ў руках чытачоў нумар і нумар папярэдні, мы прадставілі. Тут, зразумела, пэўныя такія тэмы значныя ў жыцці краіны ёсць. А ўвогуле, якім чынам вось для нумара выбіраецца тэма? На што мы глядзім, на што мы звяртаем увагу? Юбілейныя нейкія даты? Тут ёсць некалькі варыянтаў або некалькі шляхоў, па якіх мы вызначаем тэму. Па-першае, гэта такія лёсавызначальныя даты у гісторыі нашай краіны, і пэўныя прыклады мы ўжо сёння з вамі прывялі. Па-другое, адбываецца так, што рэдакцыйны партфель папаўняецца шэрагам матэрыялаў на аднастайную тэматыку. І таму, зразумела, іх лепш пускаць разам. Зразумела. А не дазіраваць па асобных нумарах. Так? Вось, напрыклад, у красавіцкім нумары такім чынам у нас з'явіўся блок, прысвечаны вывучэнню беларускімі даследчыкамі пытанняў навейшай гісторыі 20-го, пачатку 21-го стагоддзя. Або па просьбе нашых настаўнікаў, якія выглядаюць гісторыю, мы зрабілі метадычны блок, прысвечаны вывучэнню новага вучэбнага прадмета гісторыі Беларусі ў кантэксце сусветнай гісторыі ў 10 класе. Цудоўная тэма. Мне падаецца, вельмі карысная для школы. Вельмі карысная для школы, тым больш, што настаўнікі толькі пачынаюць засвойваць змест гэтай дысцыпліны. Толькі 1 год яна выкладалася ў 10 класе. Зараз яна будзе мець выкладанне гэтага прадмета, будзе мець лагічны працяг у 11 класе. Таму, сапраўды, гэты блок аказаўся вельмі запатрабаваным. Па гэтаму, плюс, зноў-такі, ёсць прапановы ад аўтараў, прапановы ад чытачоў. Чаму б не, мы ж для чытачоў і працуем, зразумела. І таму мы думаем, узважваем, глядзім, што ў нас ёсць у партфелі. Калі нечага не хапае, думаем, дзе гэта можна здабыць, і даем адказ чаму ж не. Так і будзе, будзем рабіць тэматычны нумар. А калі у нас не адбываецца тэматычны нумар або не адбываецца блок, таксама нічога страшнага, таму што ўсё роўна усе артыкулы, якія мы друкуем, яны актуальныя, яны запатрабаваныя, і ў прынцыпе нашым галоўным падыходам да структуравання нумара з'яўляецца не навука дзеля навукі, а магчымасць выкарыстання публікацый у навуковай, у даследчай і, самае галоўнае, у адукацыйнай дзейнасці выкладчыка вышэйшай і сярэдняй навучальнай установы.
Дзякую вам вялікі за гэтую гаворку. Пра спойлеры мы вось нумары, якія будуць зусім хутка, і сапраўды гэта цікава паглядзець, і нават таму, хто не ў школе знаходзіцца доўгі час і не лічыць сябе навукоўцам, гісторыкам, для агульнай нашай адукацыі гэта ўсё вельмі цікава, найшырэйшай аўдыторыі чытацкай, і мы будзем сябраваць, і мне падаецца, мы будзем сустракацца з беларускім гістарычным часопісам у студыі радыёканала Культура. Дзякую вялікі, будзем разам.